Чым займаецца унучка Лукашэнкі? Куды яе дзядуля паслаў міністра абароны Хрэніна і што стала вядома пра шпіталізацыю Віктара Бабарыкі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Беларускі міністр абароны Віктар Хрэнін знайшоўся ў нечаканым месцы. Яго заўважылі ў Арабскіх Эміратах, а канкрэтней у Дубаі. Афіцыйна пра візіт міністра на Блізкі ўсход прапаганда нічога не паведамляла, але Хрэнін выпадкова трапіў на відэа з авіасалона Дубай Аэршоу 2023. Прычым не толькі Хрэнін. Разам з ім заўважылі і намесніка кіраўніка Мінабароны па ўзбраенні генерал-маёра Андрэя Федзіна. Маніторынгавая група «Беларускі гаюн» адзначае, што Хрэнін паехаў у Дубаі не проста так, а з канкрэтным даручэннем ад Лукашэнкі. Беларускі міністр збіраецца правесці перамовы з дзяржміністрам па справах абароны Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў і падпісаць пагадненні аб ваенным супрацоўніцтве. Таямнічая смерць маладога беларуса ў польскай турме. Падрабязнасці расказвае выданне «Мост». Жыхар Гродна Кірыл Кятурка быў затрыманы яшчэ ў 22-м годзе. 3 месяцы яго утрымлівалі ў СІЗА, а затым асудзілі на 2,5 гады хатняй хіміі за пратэсты 20-го года. Пазней Кятурку збіраліся перавесці ў калонію і хлопец выехаў за мяжу. Пасяліўся ў Варшаве, але ў кастрычніку ён раптам знік. Аказалася, што юнака затрымала польская паліцыя. Па інфармацыі выдання «Мост», Кятурка звязаўся з групай махляроў, якая хутчэй за ўсё займалася крадзяжом грашовых сродкаў з банкаўскіх рахункаў. Але праз 10 дзён пасля затрымання Кірыла знайшлі павешаным проста ў камеры. Польскія эксперты прыйшлі да высновы, што гэта было самагубства, але знаёмыя хлопца маюць сумневы. Маўляў, ён прайшоў праз беларускую турму і тут раптам не вытрымаў у польскай. Суразмоўцы выдання «Мост» не выключаюць, што юнака маглі палохаць дэпартацыяй у Беларусь, таму ён і рашыўся на такі страшны ўчынак. Яны настойваюць, што справа патрабуе больш дэтальнага разбіральніцтва. Тым часам цела хлопца ўжо вярнулі на радзіму. Яго пахавалі ў Гродні побач з бацькам. Кірылу Кятурку было ўсяго толькі 19 гадоў. Стала вядома, чым займаецца унучка Лукашэнкі. Гаворка ідзе пра Анастасію. Гэта дачка сярэдняга сына Лукашэнкі Дмітрыя і яго жонкі Ганны. Апошнюю вы ведаеце як аўтарку папсовых песен пад псеўданімам Ганна Сялук. Цяпер партал «Зеркала» даведаўся, што Анастасія Лукашэнка вучылася ў Мінску ў ліцэі БДУ, але забрала дакументы незадоўга да заканчэння. У 21-м годзе дзяўчына здавала адзіны дзяржаўны іспыт. Гэта расійскі аналаг беларускага ЦТ ў Маскоўскім дзяржаўным універсітэце. Па рускай мове яна набрала 90 балаў, па грамадазнаўстве 60. Які быў трэці экзамен, невядома. Цяпер жа імя дзяўчыны можна знайсці на сайце юрфака МДУ. Анастасія Дмітрыўна Лукашэнка лічыцца ў спісе студэнтаў 3-го курса бакалаўрыята, а таксама ўваходзіць у каманду настаўнікаў-першакурснікаў, то бок дапамагае пачаткоўцам адаптавацца ва ўніверсітэце. Сцвярджаецца, што такімі настаўнікамі становяцца найлепшыя студэнты 3-го і 4-х курсаў, якія добра вучацца і прымаюць актыўны удзел у грамадскай і іншай дзейнасці юрфака. Скрыншот відэа сустрэчы настаўнікаў з удзелам Анастасіі ёсць на сайце універсітэта. Па ім можна зразумець, што на юрфаку МДУ вучыцца менавіта унучка Лукашэнкі, а не яе поўная цёзка. Акрамя таго, журналісты адшукалі відэа з удзелам лукашэнкаўскай унучкі. Гэта канцэрт прысвечаны дню роднай мовы. У ім Анастасія Лукашэнка пад акампанемент балалайкі прачытала верш Якуба Коласа «Мой родны кут, як ты мне мілы». Мой родный кут, як ты мне милы, забыть тебе не маю силы. Не раз утомлена дорогой, жыццём вясны моей убогой, к табе я ў думках залятаю и там тихонько спачываю. Дзікае паляванне былога міністра. Лукашэнка сёння сустрэўся з Ігорам Шуневічам. Да 19-го года Шуневіч быў міністрам унутраных спраў. Вы можаце памятаць, як ён перапранаўся ў касцюм НКВДшніка і прымушаў падлеткаў выбачацца перад помнікам гарадавому. Цяпер жа былы міністр узначальвае беларускае таварыства паляўнічых і рыбаловаў. Пра гэта сёння гаварылі ў Лукашэнкі. Шуневіч зноў падняў пытанне адстрэлу жывёлаў з чырвонай кнігі, тых жа мядзведзяў і рысяў. Раней ён адкрыта казаў, што лічыць чырвоную кнігу рудыментам і прапаноўваў выключыць яе зуброў і дазволіць паляванне на буслоў. Цяпер вось прапануе пастраляць і па мядзведзях. Іх, дарэчы, хоць і сустракаюць апошнім часам усё часцей, але на самай справе ў Беларусі іх не так шмат, трошкі больш за 700 асобінаў. Акрамя таго, Шуневіч прынёс Лукашэнку падарункі. Гэта значкі за трафейнае паляванне, якія называюцца вялікая беларуская сямёрка, гэта для мужчын, і вялікая беларуская пяцёрка для жанчын. Яны зробленыя з золата і срэбра, і
ўручаюцца, калі чалавек заб'е шэраг жывёлаў цягам 5 гадоў. Для разумення, 7 – гэта лось, алень, кабан, касуля, глушэц, воўк і зубар, а 5 – тое ж самае за выключэннем ваўка і зубра. Лукашенко, праўда, падарункі адразу адправіў у музей. Я же не охотник, да. Как я говорил, я не убиваю животных, но и не добываю. Да. Шуневіч таксама адзначыў, што ў яго арганізацыі больш за 32 тысячы паляўнічых і каля 40 тысяч рыбаловаў. Былы міністр падкрэсліў, што паляўнічы – гэта чалавек, які і зброю мае, і крыві не баіцца. Таму ён запэўніў, што калі раптам спатрэбіцца, то кожны паляўнічы павінен будзе ўстаць на абарону Беларусі са сваёй стрэльбай. Ці трэба будзе абараняць дзяржаву і рыбаловам, Шуневіч не ўдакладніў. Тым часам Лукашенко працягвае намякаць Польшчы на магчымы дыялог. Раней ён казаў пра гэта сам, а цяпер загаварылі і яго чыноўнікі. Міністр замежных спраў Сергей Алейнік заявіў, што Беларусь гатовая да дыялогу з Польшчай, аднак ён павінен быць узаемапаважлівым і без усялякіх папярэдніх умоў. Тут Алейнік фактычна паўтарыў словы Лукашэнкі. Той раней адзначаў, што па закрытых каналах камунікуе з палякамі, але не задаволены іх патрабаваннямі выпусціць палітвязняў. Цяпер пра тое ж самае кажа і Алейнік. Прасцей кажучы, Лукашенко і яго рэжым працягваюць набіваць сабе цану. Маўляў, гаварыць і ісці на нейкія саступкі мы гатовыя, але спачатку зрабіце нам такую прапанову, якая нам спадабаецца. І вось тут пачынаецца тупік. Бо выпускаць палітвязняў яшчэ і напярэдадні выбараў Лукашенко відавочна не хоча. А для палякаў вызвалення як мінімум журналіста Анджэя Пачобута адна з галоўных умоў. У сваю чаргу Польшча хоць і гатовая да дыялогу, але рыхтуецца да горшага. Цяпер на мяжы з Беларусю палякі разгарнулі новы танкавы батальён, які будзе мець на ўзбраенні сучасныя карэйскія танкі К2. Для разумення, танкавы батальён – гэта, як правіла, ад 30 да 60 баявых машын. Жудасная гісторыя адбылася ў Слаўгарадскім раёне. Там, каля возера, адпачывала кампанія моладзі. У іх завязалася сварка з нейкім мінаком. У выніку той дастаў пісталет, стрэліў у аднаго з хлопцаў і пасля збег у лес. Паранены памёр на месцы. Па трывозе паднялі мясцовую міліцыю і пачаліся пошукі. Высветлілі, што нападнікам аказаўся мясцовы жыхар. Мужчыну было 66 гадоў. Ён быў неаднаразова судзімы. У выніку нападніка знайшлі і заблакавалі ў лесапаласе, але ён вырашыў не здавацца і з дапамогай таго ж пісталета скончыў жыццё самагубствам. Паціху становяцца вядомыя ўсё новыя падрабязнасці шпіталізацыі Віктара Бабарыкі. Яго прывезлі з калоніі ў Наваполацкую бальніцу яшчэ ў красавіку, але што здарылася, дакладна ніхто не ведаў. Хадзілі чуткі пра збіццё, праблемы з лёгкімі ці нават інсульт. Цяпер праваабаронцы вясны атрымалі інфармацыю, што Бабарыку ўсё ж збілі за кратамі. Праўда, хто і чаму гэта зрабіў, пакуль інфармацыі няма. Вядома толькі, што сярод іншага палітык меў нейкія траўмы галавы. Падобна, што сітуацыя была вельмі сур'ёзная, бо Бабарыку выклікалі хуткую дапамогу ажно двойчы. У першы раз начальнік Наваполацкай калоніі адмовіўся адпраўляць палітвязняў у цывільны шпіталь. Але на другі раз урач з брыгады хуткай змог угаварыць адміністрацыю калоніі, што Бабарыку трэба везці ў бальніцу. Прычым у абодвух выпадках брыгады хуткай атрымалі інструкцыі ад кіраўніцтва бальніцы, як паводзіць сябе з Бабарыкам. Медыкаў хуткай дапамогі папярэдзілі, што з пацыентам забаронена ўступаць у любы кантакт, весці гутаркі ці падаваць яму нейкія знакі. Пра тое ж пасля папярэдзілі і персанал бальніцы. Там на ўсе абследаванні Бабарыку суправаджалі канваіры. Палітык сапраўды ляжаў у хірургіі ў спецыяльнай палаце для зняволеных з кратамі на вокнах. Увесь час Бабарыка знаходзіўся пад пастаянным кантролем канваіраў, якія сачылі за медперсаналам, прадухіляючы любую магчымасць перадачы хоць якой інфармацыі. Пасля абследаванняў дыягназ пра вадкасць у лёгкіх не пацвердзіўся, і праз 3 ці 4 дні Бабарыку забралі з бальніцы людзі ў пагонах. Само сабою, 100% пацверджанняў і гэтай версіі няма, але пра тое, што сітуацыя была сур'ёзнай, лепш за ўсё сведчыць рэакцыя ўлады. Таго ж Сергея Ціханаўскага паказалі на відэа літаральна праз некалькі дзён пасля таго, як з'явіліся чуткі пра яго смерць. Калі Марыя Калеснікава трапіла ў бальніцу з язвай, то амаль адразу таксама з'явіліся яе фота. Маўляў, глядзіце, яна жывая і не памерла. З Віктарам Бабарыкам жа ніякіх фота ці відэа не публікавалі. Больш за тое, ад яго не паступаюць нават лісты. Ніякай інфармацыі пра палітыка няма ўжо больш за паўгода.
Так хацела самакат, што ледзь не адправіла бацьку ў турму. Незвычайны выпадак адбыўся ў Баранавічах. Там дзяўчынка сказала маці, што тата яе моцна пабіў. Жанчына звярнулася ў міліцыю і дайшло аж да камісіі па справах непаўналетніх. Але ж там высветлілася, што дзяўчынка ўсё выдумала, каб адпомсціць бацьку. Ён паабяцаў дачцэ самакат, а сыну ровар, але грошы на абедзве пакупкі не хапіла, і тата спачатку набыў падарунок для сына. Дачка, якая засталася без самаката, так абурылася, што вырашыла пакараць бацьку і прыдумала гісторыю са збіццём. А на брытанскім аўкцыёне прадалі унікальны гадзіннік. Ён належаў беларусу, які загінуў на Тытаніку. У 1912 годзе ураджэнец Віцебска Сінай Кантар разам з жонкай Мірыям вырашыў перабрацца ў Амерыку. Для гэтага ён купіў квіткі ў другі клас на той самы злашчасны рэйс парахода Тытанік. Пасля сутыкнення з айсбергам Мірыям пасадзілі ў лодку, і яна выратавалася, а вось Сінай загінуў. Пазней знайшлі яго цела, і жонка нават змагла атрымаць рэчы Сіная. У 18 годзе кішэнны гадзіннік Сінай Кантара прадалі на аўкцыёне за $57 000. Цяпер яго зноў выставілі на продаж, і цана вырасла амаль на траціну. У гэты раз гадзіннік сышоў аж за $91 000. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.